Панятак безлімітны мабільны інтэрнэт у Беларусі пастанавілі пераасэнсаваць. На гэтым тыдні Міністэрства сувязі зацвердзіла новыя правілы, якія прымусяць аператараў абмежаваць хуткасць на безлімітных тарыфах. У выніку на максімальнай хуткасці абанентам будуць даступныя толькі 30 гігабайтаў трафіку на месяц. Пасля сканчэння ліміту хуткасць аўтаматычна знізіцца да 1 мегабіта за секунду. Хочаце, каб ізноў усё лятала, плаціце дадаткова. Это был дурацкий интернет. Паводле Мінсувязі, такая захада патрэбная, каб разгрузіць сеткі. Маўляў, невялікая колькасць карыстальнікаў спажывае каласальныя рэсурсы, і ў выніку падае якасць сувязі ў іншых абанентаў. Мабільных аператараў забавязалі перагледзець тарыфы і дамовы. Правілы пачнуць дзеяць з 23 лютага сёлета. Эксперты ж тлумачаць, за апошнія гады ў Беларусі амаль не было замежных інвестыцыяў у тэлекамунікацыі. Аператары працуюць ва ўмовах заходніх санкцыяў, а прагрэс не стаіць на месцы. У Беларусі, аднак, замест мадэрнізацыі магутнасцяў атрымоўваем абмежаванні, каб знізіць нагрузкі на інфраструктуру. У сваю чаргу чыноўнікі заяўляюць, што бальшыню карыстальнікаў новае рэгуляванне не закране. Хуткасць мегабіт за секунду, даступная пасля сканчэння трафіку на 30 гігабайтаў на месяц, дастатковая для месенджераў, музычных сервісаў, сацыяльных сетак і прагляду відэа ў нізкай якасці. Если вы или ваши дети, как часто это случается, подростки потребляют 40, 50, 60 гигабайт в месяц, в первую очередь это задуматься, что это за трафик, и какого содержания этот контент. Што праўда, у ведамстве чамусьці не згадваюць людзей, якія выкарыстоўваюць мабільны інтэрнэт як асноўны. Асаблівы дыскамфорт гэтыя новаўвядзенні могуць даставіць беларусам у рэгіёнах з дрэнна развітым фіксаваным доступам. Агулам, паводле даследавання Digital Беларусь ад Data Reportal, нашая краіна 4-я з канца ў сусветным рэйтынгу хуткасці мабільнага інтэрнэту. Горшая ситуация только у Афганистане, Ливии да Боливии. Для того, чтобы мы могли противостоять вот этим выпадам, связанным с интернетом, искусственным интеллектом, тиктоками этими и прочее. До речі, у Міністэрстве сувязі сцвярджаюць, што ў Еўропе ў параўнанні з СНД увогуле няма безлімітных тарыфаў у чыстым выглядзе. Гэта няпраўда. Напрыклад, у Польшчы адзін з мабільных аператараў прапануе тарыфны план Unlimited. Ён прадугледжвае неабмежаваны інтэрнэт без падзення хуткасці пасля выкарыстання пэўнага аб'ёму гігабайтаў. Усё гэта на хуткасцях мабільнай сеткі 5G. Бонусам уключаныя каля 30 гігабайтаў на роумінг у краінах еўразвязу. Каштуе гэта крыху больш за 60 беларускіх рублёў у эквіваленце на месяц. Владзіслаў Корсак, Белсат. Цікава, колькі ў нас паводле новых тарыфаў будзе каштаваць гэты безлімітны інтэрнэт, усё, што звыш 30 гігабайтаў, наколькі ён будзе даступны. Такім чынам, у прыватнасці пра гэта паразмаўляем з Тимофеем Малахоўскім. Прашу прабачэння ў шаноўнага гаспадарства і ў шаноўнага гаспадара Тимофея пра тое, што паблытаў, канешне, магістр не Гарвардскага універсітэту, а Оксфордскага. Тимофей, вечар добры вам. Добрый вечар. Прывітанне. Але не паблытаў у тым, прынамсі, што даследуе інтэрнэт і сацыяльныя навукі, вядомы эксперт, прадстаўнік сумленных людзей. Асноўнае пытанне, гэта вось это вымушанае тэхнічнае рашэнне, пры якой улады вымушаныя таксама зрабіць такую добрую міну пры кепскай гульні, што не даюць рады мадэрнізаваць адпаведным чынам сеткі, і яны ўжо непрыдатныя для вялікага трафіку. Ці ўсё-такі гэта і тое, і вось ідуць услед за Расіяй, дзе ўжо і многія месенджеры забароненыя не працуюць, а інтэрнэт фактычна здабываць даводзіцца. Ваше меркаванне, Тимофей, што адбываецца? Першае, я вось таксама пабачыў ваш сюжэт перад нашай размовай, і хочацца адказаць міністру сувязі пра тое, што там 40, ці 50, ці 60 гігабайт на месяц. Гэта ніякая не, як это кажуць, гэта базавы мінімум, а не роскаш. Мне здаецца, што ў 2026 годзе у IT-краіне хуткасць інтэрнэтам, мы ведаем, што сярэдняя хуткасць інтэрнэту ў Беларусі каля 22 мегабіт у секунду, што абсолютно немного. Гэта так, мы таксама агучвалі гэтую лічбу, гэта 101-е месца там са 105 аналізаваных краінаў. І тое, што преподносіцца як быццам бы там празмернае карыстанне, на самой справе з'яўляецца
нечым базавым у 2026 годзе, калі у стагоддзі, калі мы карыстаемся, я не ведаю, глядзім відэа на высокай якасці, карыстаемся воблачнымі сервісамі, працуем увогуле з дому вельмі часта таксама. Гэта такі падмурак не толькі для комфортнага прыватнага жыцця, гэта таксама падмурак для развіцця эканомікі і бізнесу. І калі вось казаць пра прычыны, чаму так сталася, што вось там карыстанне, спажыванне 40-50 гігабайтаў у месяц стала праблемай для дзяржавы, трэба, канешне, зазірнуць у гісторыю таго, як развіваўся інтэрнэт у Беларусі. І у адрозненне ад краінаў захаду, у адрозненне ад Польшчы, напрыклад, у якой, дарэчы, хуткасць інтэрнэту, сярэдняя хуткасць інтэрнэту каля 100 мегабіт в секунду, і гэта зусім не лідар яшчэ сусветнага рэйтынгу, то бок у 4 разы, амаль што ў 5 разоў хутчэй за Беларусь. Дык вось, у Польшчы інфраструктуру, якая прапаноўвае інтэрнэт высокай хуткасці, развіваюць прыватныя аператары сувязі. У Беларусі, у адрозненне ад гэтага, дзяржава мае манаполію на вось гэта інфраструктурнае развіццё, на вышкі, на кабелі і гэтак далей. Такая даволі вядомая кампанія BigCloud, якая на 51% кантралюецца дзяржавай праз вядомы аператыўна-аналітычны цэнтр. І Віктор Лукашенко. Яна манополізавала тое, як развіваецца інфраструктура, развіваецца інтэрнэт у Беларусі. І вядома, калі мы можам толькі здагадвацца, якія былі прычыны гэтага рашэння манополізаваць, а не аддаць не аддаць прыватным аператарам развіваць інфраструктуру. Але мне здаецца, гэта вядома, гэта жаданне кантраляваць, бо ААЦ гэта такі мозг лічбавых рэпрэсіяў, лічбавай цэнзуры ў Беларусі. І ну і вось, ААЦ, прынцыпу, нядрэнна спраўляецца з гэтай задачай кантралявання і сачэння, і, як высветлілася зараз, даволі дрэнна спраўляецца задачай, каб прывесці інфраструктуру ў адпаведнасць з сучаснымі запатрабаваннямі грамадства. Тимофей, то бок ваша версія, што все-таки тэхнічна проста ААЦ і беларускія ўлады, дзяржава не дае рады падтрымліваць інтэрнэт-сеткі ў Беларусі на належным, прынамсі, больш-менш узроўні. Чаму канкрэтна так атрымалася? Ну, санкцыя, напэўна, это самая простая адказ, але з Кітаем у нас санкцыяў няма, але ў Кітай таксама супер IT краіна развітая. Чаму не атрымаецца, вось, напрыклад, з Азіяй супрацоўнічаць у гэтым жа? Гэта правда, інфраструктурныя здольнасці, калі мы не імпартуем, не можам імпартаваць тэхналогіі з заходніх краінаў, там Ericsson ці Nokia маглі бы быць пастаўшчыкамі гэтай інфраструктуры. Huawei, вядомая кампанія, якая таксама прапануе для некаторых заходніх краінаў, тым ліку прапануе гэтыя інфраструктурныя магчымасці. В прынцыпе, у Беларусі былі магчымасці, каб укараніць яе ў час, прывесці, падрыхтавацца да сённяшняга ўзроўню спажывання, але Беларусь гэта не зрабіла. Таму мне здаецца, гэта все ж таки гэта такая фейл, немагчымасць дзяржавы, ну, неяк праявіць пэўнае бачанне на тое, як будзе развівацца эканоміка, развівацца спажыванне, увогуле, куды ідзе свет. Таму гэта хутчэй вось такі фейл, які быў закладзены у тое, што дзяржава прыярытызавала кантроль, а не эканамічнае развіццё. Так, Тимофей, і што чакаць тады далей? Ці это не будзе прынцып даміно? Ці это не будзе такая першая ластаўка, так, праблемаў спачатку вось мабільны інтэрнэт, а пасля, што это, магчыма, ўжо і да стацыянарных сетак дойдзе, напрыклад, так, што ўжо на агу будзе пагрозу велізарную для эканомікі ўсёй беларускай, так, для ўсёй сістэмы ствараць. Як ты бачыш далейшае развіццё падзей? Ці это будзе такая павольная дэградацыя проста? Ну, складана спекуляваць, але вось, мне здаецца, цікавая камунікацыя міністра, які кажа, а вось, ну, варта сачыць, там, бацькам варта сачыць за падлеткамі, што гэта за такі контент, які там 40, 50 ці 60 гігабайт у месяц вырастае ў гэтае празмернае нібыта спажыванне інтэрнэту. Мне здаецца, гэта можа быць такой не надта аптымістычнай ластаўкай, бо наступным крокам дзяржава можа прыняць рашэнне за бацькоў
бацькоў про тое, а які сервіс ці з'яўляецца YouTube, ці Netflix, ці Instagram, ці TikTok тым сервісам, які можа аказваць такую напругу на вось гэта вельмі абмежаваныя магчымасці. Таму у прынцыпу тэарэтычна мы можам таксама адсочваць тое, што адбываецца ў Расіі, калі дзяржава прыме рашэнне, што запавольніць агулам заблакаваць пэўныя сервісы, які прадаўшы гэта грамадству як такую разгрузку, распампоўку існуючых сетак. І тым больш, што магчымасці для такога кропкавай блакіроўкі у беларускага таго ж самага ААЦ яны ёсць.